Вітаем, шановное гаспадарства, 23 жніўня, нядзеля, у эфіры «Раніца з Белсатам» і ў студыі Дзяніс Дудзінскі і Кацярына Раецкая. І адразу да тэмаў, які мы сёння будзем абмяркоўваць. Чарговы расеец кпіць з беларускай мовы. Цэлы Артемій Лебедзеў падзяліўся ў соцсетках сваім не тое, каб вельмі каштоўным меркаваннем, як правільна пісаць назву нашай краіны. Мальвіна Артемій Лебедзеў з блакітнымі валасамі. Узгадаем таксама паімённа сёння абавязкова ўсіх, каму мовы суседніх краінаў падаюцца смешнымі. І пагаворым з амерыканскім прафесарам пра лёс беларускай мовы. З амерыканскім, падкрэсліваю, прафесарам. І гэты лінгвістычны напрамак падтрымаем нашым пытаннем. Сёння для вас, калі ласка, пішыце адказы ў каментарах, ваша улюбёнае слово па-беларуску. І таксама напішыце, можа, сустракались вам беларускамоўныя нейкія такі беларускамоўны хейт, калі вас хейцяць за тое, што вы размаўляеце па-беларуску. Ну, а пачнем, як заўсёды, з таго, што нас злуе. Белпол днямі апублікаваў дакумент, у якім называюцца беларускія прадпрыемствы, што працуюць на расейскую вайну. Прапаноўваем, па-першае, яшчэ раз пералічыць гэтыя прадпрыемствы, каб кожны, хто мае дачыненне да іх працы, разумеў. Вы таксама забіваеце украінцаў. Глядзім матэрыял. Сцвярджэнне пра тое, што рэжым Лукашэнкі нібыта не ўдзельнічае ў вайне, гэта зручны і фальшывы міф, які штодня разбіваецца аб працу беларускіх ваенных заводаў. Паводле закрытых дакументаў, якія атрымалі расследавальнікі Белпол, сёння больш за 500 беларускіх прадпрыемстваў наўпрост працуюць на патрэбы расійскай арміі. Маштабы гэтай інтэграцыі не хаваюць і самі чыноўнікі. Кіраўнік Дзяржваенпрама Дмітрий Пантус адкрыта заяўляе, што расійскі дзяржабаронзаказ больш не можа абысціся без беларускіх комплектуючых. Фактычна, Беларусь ператвараюць у велізарны тылавы зборачны цэх для Крамля. Найперш гэта датычыць сродкаў супрацьпаветранай абароны і высокадакладнай зброі. У Беларусі рыхтуюць фінальную зборку і выпрабаванні зенітных комплексаў Бук-М3 і Тор-М2. Ролі паміж заводамі выразна размеркаваныя. МЗКТ ў 3 змены штампуе колавыя шасі. Холдынг Пелінг робіць прыцэлы і оптыку для танкаў ды ракетных сістэмаў. Агат стварае сістэмы кіравання, а Віцебская КБ «Дысплей» пастаўляе маніторы і вылічальную тэхніку. За боепрыпасы і ракеты адказваюць завод дакладнай электрамеханікі і завод корпусных вырабаў. Ад зямлі гэты ланцужок вядзе ў неба да баявой авіяцыі. Баранавіцкі 558 авіярамонтны завод ужо пачаў вырабляць вузлы для ваенна-транспартных самалётаў Іл-76. А ў бліжэйшых планах паўнавартасная зборка штурмавікоў Су-25 і ўдзел у распрацоўцы найноўшага знішчальніка Су-75. Адначасова ў ваенныя рэйкі ўбудоўваюць і цывільныя прадпрыемствы. Пінскі суднабудаўнічы завод і Магілёў ліфтмаш рыхтуюць секцыі для ваенных караблёў, пакуль інтэграл і акадэмічныя інстытуты вырабляюць мікрачыпы і оптыку для спадарожнікавай выведкі. У Белпол падкрэсліваюць, разлік ідзе на тое, каб вывесці гэты кластар на поўную магутнасць да 2029 году. Знаходзячыся па-за зонай прамых удараў, рэжым свядома забяспечвае расійскую агрэсію, канчаткова абменьваючы беларускую прамысловасць і суверэнітэт на лаяльнасць Крамля. Вось, на жаль, кожны дзень мы чуем пра забітых і параненых ва ўкраіне. Таму паўтаруся, сумна, сорамна і, ведаеце, такая ганьба. Ведаць, што нашыя суайчыннікі таксама працуюць на расійскую ваенную машыну. Пра тое, насколькі моцна Беларусь у гэта уцягнутая, і мы зараз паразмаўляем з прадстаўніком Белпол Владзімірам Жыхарам. Вітаем. Доброе утро. Наколькі моцна Беларусь уцягнута вось у гэтае супрацоўніцтва? Ну, она... Ідзе вайна? Серьезно, полностью, как только можно, как это выгодно Лукашенко. Этот документ, который мы показали, это их планы на будущее. Это то, что они планируют дополнительно производить в Беларуси. Расейцы? Нет, белорусы. Белорусы для русских. На территории Беларуси они для смотрят, что они, да, они смотрят, что они могут. То есть это такое оценка их возможностей и заинтересованности. Потом, когда они соберут такой кейс, они пойдут к русским и будут предлагать свои услуги вот по этим направлениям, потому что они понимают, что по этим направлениям они могут, ну, например, что-то произвести, достичь какого-то результата. То бок гэта нават не расійская прапанова, Нет, вот в этом непасрэдна беларусы. Да.
Вот в этом и есть проблема. Когда мы смотрим на это все, мы понимаем, что это именно Беларусь является инициатором, она предлагает свои услуги, и именно это фактически стало причиной введения санкций против многих предприятий, потому что сперва белорусские предприятия навязывают свои услуги русским, они начинают что-то поставлять, появляется информация, после этого информация преобразовывается в санкции, которые вводятся против этих предприятий. А якія прадпрыемствы, мабыць, будуць новымі, якія войдуць у спіс, што яны будуць вырабляць ці прапанаваць? Не ведаю, тэхналогіі, транспарт, мабыць, я не ведаю, адзенне. І давайце, калі можам, гэты спіс акрэслім, гэтыя прадпрыемства. Можа, людзі не ведаюць, што яны робяць, я не ведаю, капелюшыкі для расійскіх военных. Ну, как правило, люди все это прекрасно знают, увы. Если говорить по предприятиям, то мы уже неоднократно говорили, что это всего там чуть более 500 белорусских предприятий, которые работают. Нужно понимать еще, как устроена Беларусь. То есть, условный там, Минский тракторный завод, в его холдинг входит там десяток предприятий. И когда в этом документе, например, фигурирует одно предприятие, например, там условный интеграл, это значит, что все предприятия, входящие в холдинг интеграл, так или иначе будут задействованы в выполнении этого заказа. Например, из той информации, которая у нас есть, буквально получили ее не так давно от наших украинских партнеров, что непосредственно в Орешнике были детали не только самого интеграла, как головного предприятия, но и также предприятия, которые входят в холдинг интеграла. А у нас ёсць такая традыцыя, ведаеце, ну, казаць, што гэта Крэмль, ён прымусіў беларусаў, і вось яны па замове Крэмля. А зараз вы кажаце, што вось гэтае новае даследаванне і расследаванне ваше, яно паказвае, што гэта выйшла не на вайсковыя, а на бізнес-рэльсы, то бок, што мы можам прапанаваць Расіі? Ці гэта так? Во-первых, так нам удобнее воспринимать, что это нас заставляет всего Кремль. По сути, это все-таки не так. Когда не было Киева за 3 дня, Лукашенко пришлось как-то ротироваться, искать выходы из ситуации, потому что те санкции, которые велись именно за предоставление территории для полномасштабного вторжения, они больно ударили, и нужно было как-то те предприятия, которые, в общем-то, оказались под санкциями, как-то их переориентировать. И их вот переориентируют, модернизируют, некоторые предприятия возводят с нуля. И даже в самом начале, там 22 год, там, середина 22 года, все предприятия, которые начинали поставлять первые такие уже осознанные, оформленные поставки тех же самых прицелов для танков, это было не по инициативе Кремля, это было по инициативе Минска. То есть Минск пришел, сказал, что у нас есть вот предприятия, сейчас они будут простаивать из-за того, что вы не смогли Киев за 3 дня взять. Поэтому давайте мы будем этим заниматься. Как и они брали контракты, они не могли их выполнить, они отправляли часть деталей в Китай, потому что они взяли много, больше, чем могут, в общем-то, переварить. И поэтому пришлось отправлять в Китай и чертежи, определенную документацию техническую. Это сначала, конечно, перевести ее нужно было, это тоже стоило денег. Потом уже в Беларусь возвращались готовые детали, эти детали собирались в прицелы для бронетанковой техники, стрелкового оружия и отправлялись в Россию. Слухай, вось зараз гэтае сяброўства уладаў, беларускіх уладаў, непасрэдна Лукашэнкі з людажэрскімі рэжымамі, М'янма, сустрэча з прэзідэнтам М'янмы, потым Талибан прыязджаў, сыры Талибан прыязджаў у Беларусь паглядзець сыры. Ну што гэта за хлусня такая? Гэта таксама пытанне не эканамічнае, гэта зброя перш за ўсё. Ну, в какой-то мере это тоже экономический вопрос. Гроши, великие Да, гроши. потому что Беларусь производит то, что Россия хочет, но зачастую происходят такие ситуации, когда, например, Беларусь что-то произвела, должна поставить российскому предприятию, ну, а это предприятие, благодаря успешным действиям ВСУ, прекращает свое существование. Поэтому нужно как-то вот то, что произведено, куда-то сбывать. И, например, ситуация экономическая российская тоже, скажем так, она создает проблемы для Лукашенко, потому что если чем хуже ситуация в России, тем за меньшую цену они хотят выкупать что-то у Беларуси. Естественно, они и сейчас, белорусские предприятия, во многом они выходят в ноль, некоторые там чуть-чуть с прибылью. А если еще русские будут требовать покупать, точнее, продавать им что-то еще дешевле, так
І В чому гэта, смысл? гэта адбываецца таксама, калі, напрыклад, Наталья Эйсман бярэ слухаўку, тэлефануе ў Афганістан ці ў М'янму і кажа, у нас ёсць зброя, купіце у нас, калі ласка. Ці гэта наадварот, адтуль? Нет, это их, это и заинтересованность Беларуси. То есть есть послы, есть другие люди, которые лоббируют интересы режима Лукашенко в этих регионах. Они предлагают свои услуги, что, смотрите, у нас есть, в принципе, вот этот новый автомат ВКС-100. Он же не какой-то там ультрасовременный. Это просто переработанная модель Калашникова, на которую навешали все то, что производит, в общем-то, Кидмотек. Ну так мы бачым, што тады для Беларусі, беларускіх прадпрыемстваў, беларускага рэжыма ёсць карысць у тым, каб пашыралася вайна не толькі на Украіну, напрыклад, на тэрыторыю Украіны, а і на тэрыторыю Еўрасаюза, у частку НАТО. То бок, калі Расія тэарэтычна, але мы хвалюемся за гэта, можа рабіць нейкі напад на тэрыторыю НАТО. Ну, Беларусь нібыта з гэтага будзе мець не только проблема, але и гроши, не? Нет, в данном случае это не будет, потому что Беларусь сразу попадет под удар ответный. Она будет первой территорией, которая попадет под удар. А калі гэтыя удары будуць наносіць, напрыклад, з тэрыторыі Беларусі, але не беларускія сілы, а расійскія? Мы ж заўсёды можем сказаць, гэта Кремль? Не. Тут надо понимать, что Беларусь... Артикул 33, 12 и 14 ААН, там написано, что такое агрессия. Калі ты представляешь свою территорию для захопа краины. Это таксама агрессия. Ты агрессор. Беларусь гэта агрессор. Страна агрессор. НАТО мае тады будзе мець магчымасць наносіць удары ў адказ па тэрыторыі Беларусі. А гэта, я разумею, што мы заходзім зараз на тэрыторыю такіх. Каб гэтага не было, мы жадаем, каб гэтага не было, я асабіста жадаю, але гэта таксама удары па прадпрыемствам, якія працуюць на вайну, ці гэта па ваенным часткам, ці, я не ведаю, па маленькім... По всем объектам, которые представляют оперативный интерес. Тут нужно понимать, что то положение вещей, которое есть сейчас, оно Лукашенко раньше устраивало, сейчас не очень. То есть ему надо, чтобы Россия, естественно, побеждала для того, чтобы поставлять туда вооружение. Ему не надо для того, чтобы с территории Беларуси началось новое какое-то вторжение, либо какая-то агрессия в сторону стран НАТО, потому что тогда Беларусь становится первой страной, которая получит ответный удар. И все эти предприятия, все эти точки, в общем-то, они известные. А якія гэта прадпрыемствы? Давайте акрэслім, бо нас заўсёды глядзяць людзі і кажуць, што? 500 предприятий тяжело. Давайте самые галоўныя. Так, моя задача зараз, каб люди зразумелі, што яны працуюць. Безусловно. Интеграл, завод корпусных изделий, то есть предприятие, которое создается в чистом поле, можно сказать, для производства боеприпасов. Пелен, Планар. Беломо. Да, то есть, они же все входят там в холдинг. То есть это предприятия, основные. Но нельзя сказать, что какое-нибудь условное там ООО небольшое не играет важной роли во всем этом выполнении государственного оборонного заказа. Потому что условный Пелинг, либо там Планар, либо МЗКТ, там, не знаю, там, тот же самый ЗКИ, они не могут купить что-то в Европе, либо там в Японии, потому что они под санкциями. Для этого им нужен какой-нибудь посредник. В виде открытого там, или там, закрытого акционерного общества, либо общества с ограниченной ответственностью, которое, не имея никаких санкционных ограничений, будет через еще какие-нибудь фирмы-прокладки покупать и привозить это в Беларусь. Оно небольшое, там может быть и 10, и 20 человек, а может быть вообще 3 человека. Но разве, если смотреть на общую картину целиком, это предприятие не играет важной роли, поэтому это играет важную роль. То бок, я так разумею, калі падлічыць, прыкладна, амаль палова ўсіх буйных прадпрыемств у Беларусі задзейнічаны у падтрымцы России. В той или иной мере, да. И то бок это... Больше за половину нават. Мы говорили... Частки Беларуси, это не только про Менск, мы кажем Менскую область, а про разные части. Безусловно, потому что они должны... Лукашенко тоже понимает, что нельзя концентрировать все деньги или там в одной точке. Тот же самый МТЗ, он имеет на предприятия по всей Беларуси, то есть они, которые входят в холдинг. То же самое, взять БелАЗ. БелАЗ, мы тоже неоднократно говорили о том, что БелАЗ производит гальванообработку колес для реактивных снарядов, которые в последующем поставляются в Россию и используются в системе ССО «Град». А ўвогуле Лукашенко мае такую магчымасць паўплываць, адмовіцца, напрыклад, ад не хочу грошай. Вось, напрыклад, Трамп сказаў: Лукашенко, адмаўляйся ад России и 100 миллиардов, триллион Но он прекрасно долларов. понимает, что этого не будет.
Понимаете, Трамп может пообещать, может даже что-то дать. Это, например, Трамп, это такой умовный Трамп. А Путин пригласит к себе, и самолет почта. может превратиться, ну, Зразумела. приземлиться вертикально в землю. Он прекрасно знает, с кем он имеет это дело. Не И он треба прекрасно... льотать никуда, сиди себе в Они своей вот так, Беларуси. когда тебе просто не перечислят деньги, и тогда у тебя в стране начнется, в общем-то, серьезнейший кризис. И мы видим, что они рассматривают разные варианты, и эти постоянные подготовки так называемого МВД по всей стране, когда перекрывают центральные части городов, проводят, там, используют светошумовые гранаты, то есть, ну, спецтехнику и спецсредства. Как правило, это происходит при каком-то электоральном цикле. То есть, Почнется когда, вот. Чехословакия еще. Поэтому они готовятся к разному развитию событий. Но то, что Лукашенко точно не надо, точно он бы не хотел, он понимает, что тогда, в общем-то, конец будет слишком близок для него. Это какой-то конфликт с НАТО. Но он здесь не управляет ситуацией. Он сдал военный суверенитет. И 24 февраля 2022 года, и потом это закрепил договором о гарантиях безопасности союзного государства там, через 1,5 года, где любое нападение на страну, там, Беларусь, либо Россию, это нападение на союзное государство, при котором там войска используются и те, и те. Слухай, а як ты лічыш, а магчымы напад на Украину яшчэ з тэрыторыі Беларусі? Нужно понимать, что это не будет то же самое. Если это будет происходить, это не будет Зразумела, то же это самое. не танки. Да, это использование территории Беларуси для, например, размещения тех же самых установок по запуску более легких, более дешевых БПЛА, которые могут рассматриваться как инструменты для нанесения ударов по западной территории Украины. Туда, куда, как правило, не долетают шахеды, потому что все-таки системы РЭБ, ПВО, они работают. А здесь именно разрезать именно узлы поставок помощи, которая идет именно через Западную Украину, с западных стран. И я думаю, что в ближайшее время, я не могу пока говорить точные сроки, но мы представим большой аналитический материал о том, что происходит в Беларуси. Это будет такой, в общем-то, основной и, можно сказать, фундаментальный материал, который покажет реальное положение вещей в Беларуси, и каждый, кто сможет, кто прочитает это, он сможет сделать выводы о том, что же действительно сейчас происходит в Беларуси и чем это угрожает в будущем для, не только для Украины, но и для стран НАТО. А гэта у якіх сферах? Да, практически во всех. Ага. То есть это экономика. Это будет, в целом это будет милитаризация Беларуси, которая состоит из экономики, из изменений правовой базы, из изменения, как детей милитаризируют, как возводится военная инфраструктура, точнее инфраструктура военного назначения, которая не нужна для государства, которая не готовится к войне. То есть когда многие удивлялись, или там для них была шоковая информация о ретрансляторах, поверьте, это далеко не все. Ну, мы вас запрашаем адразу нам ўсё эксклюзивно представить раніцу. Свет, Злучаны Штаты Амерыкі, я не ведаю, Аўстралія, Еўропа, яны ж бачаць гэта ўсё, яны ведаюць гэта ўсё. Поэтому страницы не переворачиваются, поэтому никто не соглашается, особенно в Европе. Ну, Америка еще может условно там попытаться как-то разговаривать с Лукашенко. Мы прекрасно понимаем, какая там сейчас ситуация, какие там интересные вещи происходят. Но Европа, которая граничит с Беларусью, она прекрасно понимает, чем угрожает такая Беларусь. Украина прекрасно понимает, чем угрожает такая Беларусь. Все прекрасно знают, что слова там о том, что мы никогда на вас не нападем, ну спросите у Киева, насколько это... До речі, про ненапад. Вось Більд піша про створення так званих аўтаномных зон обороны на ўсходнім флангу НАТО. А што гэта можа азначаць для Беларусі, ну, разумеем, з боку беларуска-польскай ці беларуска-літоўскай межы? Гэта можа змяніцца на тое, што там зноў межы закрыюцца, ці, мабыць, будзе такая кіл-зона, нічога жывога няма? Смотрите, Белпол работает последние 2-2,5 года очень интенсивно с нашими европейскими партнерами. Мы всю информацию, которую мы публикуем, естественно, заранее мы ее передаем нашим партнерам. Мы проводим закрытые брифинги в различных, скажем так, институциях стран Европейского Союза. То есть они прекрасно понимают, что происходит в Беларуси. Что они сейчас делают? Они, понимая, что может быть, они готовятся. Это то, что очень важно. Если там условно 4 года назад Европа была не готова к развитию событий, эскалации со стороны Беларуси, сейчас Европа готова. Что может произойти при любом изменении оперативной обстановки? Может быть просто возведена условно стена, за которой будут находиться уже и дроны, и РСЗО, и танки, и люди.
А можа тады беларуская армія, напрыклад, ну, якой мы вельмі заўсёды ёсць надзея нейкая, што гэтыя людзі возьмуць і скажуць не. Ну, то бок, зразумела, што дроны, ці там танкі, ці нешта з гэтага, ну, гэта ўсё ж тэхнічная вайна, то бок зараз тэхнічная вайна. Але ці ёсць надзея на беларускую армію, што людзі скажуць не, мы не будзем удзельнічаць, і танк не паведу, і дрон не буду наводзіць. І для гэтага, як заўсёды, ёсць расейцы. У беларусаў один адказ. Ну, привезут расейцев, будут бомбить. Я бы таких, конечно, надежд не питал особенно. Нужно понимать, что, как говорят мои коллеги, белорусская армия прошла 3 чистки. Первый это был 20-й год, 22-й, ну и третий это такая совокупная, когда люди уходили вообще с войск по окончанию контракта, и Гаюн. Если там люди патриотически настроенные есть, много ли их, хотелось бы больше. Хотят ли они воевать? Нет, они не хотят воевать, не потому что они понимают, что там условная Польша, Литва или Украина не их враги. Нет, потому что они не хотят умирать, они хотят, чтобы то небольшое имущество, там, которое у них есть, не было разрушено, и чтобы они сами не умерли. И тот вот минимум, которым они обладают, он у них был, в общем-то, и дальше. То есть нет каких-то таких там высокоморальных причин, по которым они не хотят воевать. Ах, ну, все равно надея, ну, некая надея, ну, надеюсь, оборонять свою краину. Караценечкі адказ. Так ці не? Калі, не дай Боже, Расія нападзе на Беларусь, ты пойдзеш пад чырвона-зялёны сцяг у полк, напрыклад, імя Качанавай. Пойдзеш? Вообще без комментариев. Это... Все, зразумела. Дякую, вялікі. Я так само не ведаю. З намі быў Владимир Жыгар, прадстаўнік Белполу. Денис, дзякуй за ваше пытанне, за цікавосткі вашы, дзякуй. Так, а вось днямі беларусаў зноў раззлаваў чарговы расеец. Што там адбываецца, што здарылася, давайте зараз паглядзім. Ёсць просты тэст на імперскасць. Скажыце расійскаму публічнаму дзеячу, блогеру ці чыноўніку слова «Беларусь». З верагоднасцю ў 90% у суразмоўцы пачнецца востры прыступ лінгвістычнага свербу. І вы пачуеце класічнае «па-руску правільна Беларусія». Краіны з такой назвай няма, на мапе ўжо больш за 30 гадоў. Яе няма ў Канстытуцыі і нават у афіцыйным расійскім класіфікатары. Але літара А і мяккі знак у назве суседняй дзяржавы дагэтуль успрымаецца суседзямі як асабістая крыўда. Адным з самых яскравых адэптаў моўнага рэваншызму застаецца расійскі дызайнер і блогер Артемій Лебедзеў. Чалавек, які любіць паўтараць пра сімпатыю да Беларусі, кпіць з нашай мовы за адсутнасць комплексаў і пасылае лаянкай кожнага, хто просіць пісаць «беларус» праз А. Маўляў, як абаронца нормы ён не гатовы калечыць родную мову дзеля суседа. У гэтай логіцы выдатна ўсё. Імперская пыха тут выдаецца за лінгвістычную дасведчанасць, а элементарная павага да суверэнітэту абвяшчаецца псаваннем расійскай мовы. І гэта не выпадковасць, а дыягназ. Уладзімір Пуцін у сваіх афіцыйных указах, як з касманаўткай Марынай Васілеўскай, дэманстратыўна ўжывае грамадзянка Рэспублікі Беларусія, ігнаруючы як дыпламатычны этыкет, так і міжнароднае права. Жырыноўскі гадамі марыў пра 6 губерняў, а прапагандысты, Салаўёў, Кіасаянды і іншыя пасля 20-го года адкрыта кляймяць беларушчыну здрадай. Каланіяльны позірк доўга быў дэфолтным і для расійскай апазіцыі. Можна згадаць, як у пачатку 2010-х Алексей Навальны ў сваім блогу гэтак жа паблажліва кпіў з беларускага фанетычнага правапісу. У падобным заўважны і іншыя лібералы, якія пасля зрабіліся сябрамі беларусаў, Васіль Уткін і Александр Няўзораў. Пазней іх погляды істотна эвалюцыянавалі да шчырай падтрымкі беларусаў у 2020 годзе. Але той ранні эпізод застаецца яскравым прыкладам агульнай інерцыі мыслення. Пакуль цывілізаваны свет пазбаўляецца ад імперскага мінулага, Германія афіцыйна перайшла ад Вайсрусланд да Беларус, у Францыі адмаўляецца ад Беларусі, а Вікіпедыя выправіла назву галоўнага артыкула «Масква ж працягвае весці бой за савецкі анахранізм». Здаецца, за такімі выказваннямі стаіць нешта большае, чым звычайна хамства і, мабыць, невыхаванасць. Зараз будзем разбірацца з адмыслоўцам, ну, усё як мы любім. І вось што цікава, дапаможа нам у гэтым прафесар, амерыканскі даследнік моўных паводзінаў беларусаў Курт Вулхайзер. Курт, вітаем вас. Добрый день. Вельмі прыемна і цікава вас бачыць. Што такое моўныя паводзіны беларусаў
увогуле, што такое моўныя паводзіны з пункту гледжання лінгвістыкі, мабыць, сацыялогіі, чагосьці-небудзь яшчэ. І чым моўныя паводзіны беларусаў адрозніваюцца, напрыклад, ад моўных паводзінаў іншых краін? Ну, это моўныя практыкі, можна сказаць, людзей, ну, у якіх сітуацыях выкарыстоўваюць якія мовы ці варыянты мовы. Вось. Беларускі выпадак вельмі цікавы тым, што, ну, сапраўды, ну, я б сказаў, большасць беларусаў лічыць беларускую сваёй нацыянальнай мовай, але толькі, ну, параўнальна маленькі адсотак стала карыстаецца ёю. Вось. І таму гэта вельмі цікавы выпадак. Ну, я шмат гадоў сачу за гэтай з'явай, і яшчэ мяне цікавіць вось перспектывы адраджэння мовы, распаўсюджання мовы сярод беларусаў і не беларусаў. Гэта таксама цікавы момант. Вось беларуская мова як замежная. Так, это сапраўды цікава, але яшчэ ёсць такі кейс вось у нашым сюжэце да гэтага і тэмы сённяшняга нашага эфіра пра то, як замежнікі, а галоўнае суседзі ставяцца да мовы свайго суседа. Вось зараз гэта мы пра расейцаў, якія кажуць, што Беларусь гэта не так пішацца, не так кажацца, і яны лепей ведаюць пра тое, як трэба выкарыстоўваць беларускую мову. Гэта праблема такой невыхаванасці і нейкага хамства, ці, мабыць, ну, аднаго чалавека, напрыклад, таго ж Артемія Лебедзева. Ці гэта ўсё ж такі агульная нейкая расейская традыцыя, імперская традыцыя, мабыць, традыцыя вялікага суседа? Ну так, это, ну, такое стаўленне да беларускай мовы мае свае карані менавіта ў імперскім мінулым. Вось, і, ну, гэтае стаўленне, мне здаецца, вельмі распаўсюджанае сярод расейцаў, хаця ёсць і расейцы, якія вельмі добра ставяцца да беларускай мовы, нават ёсць тыя, якія вывучаюць яе, лічаць яе вельмі мілагучнай, цікавай. Так што гэта далёка не ўсе расейцы, але, на жаль, ну, ёсць, ну, ёсць такія асаблівыя асобы. А як вы прыйшлі да беларускай мовы? Калі гэта было, дзе, навошта? Ну, это доўгая гісторыя, але, ну, у 80-е гады, ну, я вывучаў спачатку расейскую мову, ось, тады лічыў, што, ну, трэба. Ну, я спачатку думаў, што, можа, пайду дыпламатычны корпус, ось, ну, вырашыў, што трэба ведаць расейскую мову. А потым, ну, вучуся ў аспірантуры, ось, пачаў вывучаць гісторыю. Ну, потым я вырашыў, што ўсё ж такі мовазнаўства мяне больш цікавіць, чым дыпламатыя. Ось, і таму, ну, змяніў напрамак, вось, і пачаў вывучаць гісторыю усходнеславянскіх моў і яшчэ гісторыю кнігадрукавання у усходніх славянаў, даведаўся пра Скарыну, пра ягоную Біблію. Ось, і мне стала вельмі цікава, бо нам нічога не расказвалі пра старажытна-беларускую мову на занятках па гісторыі усходнеславянскіх моў. Так што, вось, ну, такім чынам, праз Скарыну, можна сказаць, я і даведаўся пра статут Вялікае княства Літоўскае на старабеларускай мове. Усё гэта было вельмі цікава. Потым, гэта ўжо другая палова 80-х гадоў, я даведаўся пра узнікнення нацыянальнага руху у савецкай Беларусі, нацыянальны фронт. Ну, такім чынам вырашыў, трэба
вывучаць сучасную беларускую мову. Вот вы казалі, што беларусы зараз называюць шмат беларусаў, большая частка называюць беларускую мову сваёй роднай, але не карыстаюцца ёй. І як вы можаце зараз, як вось чалавек, які вывучае моўныя паводзіны беларусаў, ацэніць сітуацыю з беларускай мовай, яе стан у Беларусі? Гэта стагнацыя, гэта нейкае асаблівае уразлівае становішча, ці, мабыць, нешта больш складанае? Ці ёсць перспектыва гэтай мовай карыстацца, зрабіць ее агульнанацыянальнай, дзяржаўнай, ці калі размаўляе не самы вялікі адсотак людзей, гэта немагчыма? Мне здаецца, што ж такі надзея ёсць. Вядома ж, цяперашняя сітуацыя у Беларусі не вельмі спрыяльная для мовы, бо ось якраз палітыка дзяржавы вельмі моцна ўплывае. Але мне здаецца, стаўленне беларусу да сваёй мовы, мне здаецца, змянілася за апошнія гады, і цяпер гэта, вядома ж, складаная сітуацыя, паколькі, як я ўжо казаў, дзяржава не зацікаўлена ў распаўсюджанні беларускай мовы, але калі будзе такі ўрад, які... Не дзяржава, а ўрад. Урад, скажем так. Улады не зацікаўлены зараз. Тады, мне здаецца, ёсць перспектывы, бо яшчэ былі ўсе гэтыя грамадскія ініцыятывы, бясплатныя курсы беларускай мовы, мова на нова. Калі б дзяржава падтрымлівала такія ініцыятывы, гэта было б яшчэ лепей. Пакуль яны толькі робяць выгляд. А вось мы ведаем, што вы шмат даследавалі такі феномен, як новыя беларускамоўныя. То бок гэта людзі, якія раней размаўлялі па-расейску, напрыклад, і раптам знянацку яны перайшлі на беларускую мову. Што гэта за людзі? Што паўплывала на такі пераход? І навошта? Так, вось я пачаў вывучаць эту з'яву яшчэ у 2013 годзе, праводзіў фокус-групы у Мінску, у іншых гарадах, у Гомелі. І мяне было цікава, чаму людзі пераходзяць з расійскай мовы на беларускую. Тады многія казалі, што гэта ўсё ж такі моя родная мова, трэба уратаваць родную мову. І потым я вярнуўся ў Беларусь у 2019 годзе, зноў праводзіў фокус-групы. І, такія матывацыі. Ёсць розныя там варыянты, але у большасці гэта людзі казалі, што проста усведамлялі, што гэта наша нацыянальная мова. І вельмі часта бывала, што людзі, скажам, ездзілі за мяжу, і асабліва калі ва ўкраіну ці ў Літву, і бачылі які статус у нацыянальнай мовы ў гэтых краінах, і гэта неяк паўплывала таксама на вырашэнне перайсці на беларускую мову. Дарэчы, цікава, што украінцы, нашы суседзі, яны якраз у 2014 годзе пачалі актыўней выкарыстоўваць украінскую мову. Пасля ў 2021 у іх была моўная рэформа, уся дзяржаўныя СМІ сталі працаваць на беларускай. У 2022 на украінскай. Зразумела, у 2022 усе вялікай часткай перайшлі на украінскую мову. Мне падаецца асабіста, што гэта паўплывала і на беларусаў, што беларуская павінна быць асноўнай у выкарыстанні, каб іншыя суседзі не прыйшлі. Дарэчы, калі ўявіць, напрыклад, што заўтра зменіцца моўная палітыка ў Беларусі, вось увогуле, на 100%. Што трэба было б зрабіць, каб у наступнай, скажем так, прыкладна 5-10 гадоў атрымалася адрадзіць
беларускую мову ў Беларусі? Якія моўныя курсы? Што чаго ў пачаць? школах, у садках дзіцячых, у установах дзяржаўных? Ну, безумоўна, сістэма адукацыі вельмі важная для адраджэння мовы, для рэвіталізацыі, такі тэрмін у сацыялінгвістыцы. Але, ну, як Джошуа Фішман, вядомы амерыканскі сацыялінгвіст, казаў, школа – гэта недастаткова, каб адрадзіць мову. Бо, ну, атрымаецца такая сітуацыя, як у Ірландыі, дзе, ну, усе вывучаюць эту мову, але Ніхто не ўжывае ее. амаль ніхто не карыстаецца ёю, ну, штодзённа, скажем так. Ну, вядома ж, каб, ну, на дзяржаўным узроўні, каб гэта была що ж таки мова Краіны і дзяржавы. Ну, так, мова, скажем, парламента. Ну, А ці дастаткова это? Вось калі, напрыклад, я там маці, і я заўсёды па-расейску буду размаўляць са сваім дзіцём. Гэта дзіцё, ну, толькі расейскую чуе і некалі чуе ў нейкіх там дзяржаўных установах, у школе, мабыць, у садку, у дзіцячым садку. Ці гэтага дастаткова, каб ён стаў, ну, хаця б білінгвам і беларускую ўспрымаў як асноўную? Ці патрэбна, каб усе вось гэтыя заклады, усе установы ад садочка да крамы былі беларускамоўныя? Вось наколькі вялікі адсотак павінны ўплываць на чалавека? Ну, мне здаецца, яшчэ, ну, калі гэта толькі на дзяржаўным узроўні, то атрымаецца нешта як ва ўсходняй Украіне. Вось, значыць, у афіцыйных сітуацыях карыстаюцца нацыянальнай мовай, але, ну, дома, на вуліцы збольшага размаўляюць па-расейску, так? Ну, цяпер ужо у выніку вайны вось крыху іншая сітуацыя, ну, прынамсі, у тых тэрыторыях, якія яшчэ знаходзяцца пад Кіевам, але мне здаецца, таксама трэба, ну, патрэбны розныя ініцыятывы у культурным жыцці, скажем, ну, каб, ну, папулярызацыі мовы. У рэкламе, у фестывалях, у музыцы. Так. А колькі часу патрэбна, каб цалкам перайсці на беларускую мову для дзяржавы, для дзяржавы? Складана сказаць. Я думаю, што павінна быць, ну, пераходны перыяд, які можа 10-15 гадоў. Але, ну, бо гэта не за адзін год. Ось няма дакладных там ось адпаведнікаў у іншых краінах. Ну, ёсць пэўныя цікавыя выпадкі, там, ну, напрыклад, у Гішпаніі, у розных рэгіёнах, там пасля смерці Франка, то 74-й год. Ну, так, пачалі вось прасоўваць і каталонскую мову, і галісійскую, баскую мову, вось, і там ёсць пэўныя дасягненні. Ну, у каталонцаў, ну, заўсёды даволі моцная пазіцыя была, паколькі там гарадская буржуазія заўсёды размаўляла па-каталонску, так што крыху іншая сітуацыя, але у Галісіі, там на паўночна-захадзе Гішпаніі, там сітуацыя бліжэйшая да беларускай, а, ну, за гэты час, вось цяпер ужо з'явілася новае пакаленне, якое свабодна размаўляе па-галісійску. Такая размова, але, на жаль, няма часу у нас. Караценька, ваше улюбёнае беларускае слово?
памяркоўнасць. Дзякуй Цікава, вялікі. цікава. Дзякуй вялікі. Пра беларускую мову мы размаўлялі з прафесарам, амерыканскім даследнікам моўных паводзінаў беларусаў Куртам Вулхайзерам. Дякую вялікі, што прыйшлі да нас. Калі ласка, пішыце ў Па-ангельску скажы што-небудзь. Thank you so much. У каментарах, калі ласка, пішыце сваё улюбёнае слово на беларускай мове, а мы давайте паглядзім на добрыя, прыемныя падзеі ўсяго свету. У Дэбрыцэне рыхтуюцца да юбілейнага 60-га кветкавага карнавалу, аднаго з самых славутых гарадскіх святаў Вугоршчыны. Кветкі тут не проста ўпрыгожваюць вуліцы, іх ператвараюць у вялікія рухомыя кампазіцыі, якія праязджаюць праз увесь горад. Сёлета такіх платформаў будзе 12, для іх выкарыстаюць 130 тысяч вяргіняў, яшчэ каля 50 відаў зрэзаных кветак і больш за 500 раслінаў у вазонах. Але ў свой 60-ы год карнавал змяняецца. Калісьці гэта было аднадзённае свята, а цяпер амаль тыдзень канцэртаў, выставаў, танцаў і гарадскіх імпрэзаў. На галоўным парадзе кветкавыя платформы будуць суправаждацца больш як 2000 танцораў і музыкаў. Пасля свята частка жывых раслінаў атрымае другое жыццё. Імі аздобяць школы і дзіцячыя садкі. А што калі Японія пераедзе ў Капенгаген? У знакамітым парку Тывалі адкрылі японскі квартал з вузкімі вуліцамі, ліхтарамі, неонам, крамамі, прысмакамі і атракцыёнамі. Новая зона называецца Хікары, што па-японску азначае святло. На 2000 квадратных метраў тут стварылі вуліцу ў японскім стылі. Практычна з самога пачатку у Тывалі можна было знайсці Азію. Данія стагоддзямі цікавілася Азіяй, гандлем, эстэтыкай і культурай. Таму гэтая цікавасць насамрэч мае вельмі даўнюю гісторыю. Японская культура для Тывалі не новая тэма. Яшчэ ў 1900 годзе тут пабудавалі японскую пагаду, якая сталася адным з самых славутых сімвалаў парку. Таму новая зона Хікары быццам працягвае даўнюю традыцыю парку звяртацца да азіяцкай культуры. Над Хікары працавалі 5 гадоў. Частку матэрыялаў прывезлі беспасярэдня з Японіі, у тым ліку каля 60 тоннаў традыцыйнай дахоўкі. У сталіцы Літвы прайшлі забегі коргі. На старт выйшлі каля 130 сабакаў з 8 краінаў. Гаспадары клікалі іх цацкамі, ласункамі і нават мятлою, каб тыя хоць неяк дабеглі да фінішу. Але коргі мелі ўласныя планы. Адныя спыняліся яшчэ на старце, другія пасярод дыстанцыі пачалі знаёміцца з супернікамі, а некаторыя на гул разварочваліся і беглі назад. Коргі – адныя з самых павольных сабакаў у свеце. Таму выраз «забег коргі» ужо крыху супярэчлівы. Мы не хочам, каб яны спаборнічалі. Галоўнае, каб ім было весела. А пасля забегаў конкурс на самы гучны брэг і сапраўднае чацвераногае дэфіле. Конкурс на самы гучны брэг. Спадабалася мне гэтае выказванне, Дзяніс. Не ведаю, чаму. А я вітаю Ярославу ў нашай студыі. Не ведаю, такая вось атрымалася падводка. Ярослава, вітаў. Вітаю. А што ў Беларусі з падзеямі? Так, ну у мяне сёння агулам такія весёлыя відосікі. І давайте вось з чаго пачнем. Невялічкі такі будзе тэст на ўзрост. Мне вельмі спадабалася беларуская адаптацыя вось гэтага тренда. Давайте зараз паглядзім першы відосік. Добрый день. Добрый день. Сегодня у нас вечериночка для белорусов 30+. Так, конечно, мне есть 30. Откажите на питание. Кто я? Фейс-контроль. Сегодня вы не проходите, даруйте. Так. Нормально, все прошли. Там шмат таких моментаў. Там быў цэлы цыкл, і, дарэчы, вось у апошнім відосіку ўсё ж такі гэты чалавек трапіў на вечарыну беларусаў 30+, але я б хацеў яшчэ адзін відосік паказаць таксама з гэтай серыі. Да, давайте все паглядзім. Добрый день. Так, добрый день. Сегодня у нас вечериночка для белорусов 30+. Вам есть 30? Так, есть, конечно. Ну, подскажите, ласка, вы ведаете кого-нибудь з Альфа Центаура? Якая Альфа Центаура? Чава Какала сегодня вы не проходите, даруйте. Там яшчэ было, які у вас тэлефонны аператор?
Да. А1. Да. Вы не проходите, Белком повинны быть. Потом с Рождеством и Новым годом Ну, Дед поздравляю. Мороз там. Дед Мороз. Гэта Мне класс. вельмі спадабаўся гэты тренд, і ён заляцеў вельмі добра. Але давайте зараз яшчэ одно відэа, якое вось асабіста ў мяне разблакавала пэўныя ўспаміны. Зараз паглядзім відос, і пасля будзем ўжо разбірацца, ці сапраўды гэта чыста беларуская штука, ці не. Белорусы, они не знают, что такое фликер. Я говорю, фликер купила. Они такие, что купила? Я говорю, фликер. Они не знают, это наш. Ну До што? речі, я коли бачу у Ну, Польщі людей з флікерами, я така, ну мої. Мені подається, гэта чисто беларускі вайб. Ну таксама я... Скажи ще раз, ну мої. Ну мае. Я читаю себе як адкрытую книгу. Дык вось, мне падаецца, гэта беларуская тэма. Ну я таксама, я пра флікеры ведаў столькі, я на вуліцу баяўся выйсці, Без калі там не флікера. было, то мне машына, думаў, саб'е каля У нас была пад'езда. вельмі моцная сацыяльная реклама, калі памятаеце, Да, там да, про гэтыя сапраўды. флікеры. У нас, да рэчы, у нас уся сацыяльная реклама «Заплаці пататкі, спі спакойна», «Капелька», вось гэтая якая. Слухайте, я памятаю, вельмі палохалі, што будуць там штрафаваць на велізарныя грошы. Пішыце, дарэчы, у каментарах, ці сапраўды кагосьці штрафавалі за флікер. І яшчэ раз нагадваем пытанне нашага эфіру сённяшняга. Ваше улюбёнае беларускае слово. Вось гэта Вось. ты знянацку. Да гэтага мы нагадаў. яшчэ- да гэтага мы яшчэ вернемся, але давайте... А твоё якое? А я скажу, все скажу. Давай. Карацей, на гэтым тыдні ў сеціве інтэрнэт я сустрэў самага, падаецца, мемнага беларускага дзеда. Я разумею, што гэта даволі спрэчна гучыць, да? Ага. Але, карацей, там канцэпт відоса такі, што унук частуе свайго дзеда бургерам. Той першы раз у жыцці яго будзе каштаваць, і, карацей, вось гэтая рэакцыя зараз на відэа. Пробуем с дедом то-то, что никогда не пробовал. Поехали. Никогда в жизни. Поехали. Поехали. Такой вот бургер. Я не знаю, сказал, дайте мне вкусный, дайте деду. Вот такой Мир вот. не видал. Вот это Да. у меня внук. Горячий. А чё? Ой. Так это же Анисим один такой Ну, здоровый. поделишься со мной, поделишься с бабушкой, с мамой. Давай. Да, поделимся никогда в жизни. Давай, все, пробуем. 3, 2, 1, поехали. Супер. Вот это гумбер. Ой-ой-ой. Ох и гумбер. Баба, попробуй. Иди сюда, ходи сюда. Все, говори всем пока-пока. Видите, заканчивается. Пока-пока. Гумбер? Гумберс, кажу. Каго мне гэта нагадвае? Каго? Мы... А што здарылася сёння? Чаму гэта ўсё? Ну, ўсё. Все трапляе нешта, Всё што ж трапляе. не відосам. Шпілечкі гэта жыццё. Я і коргі, і брэх, і гумбер. Все трапляюць Дзянісы сёння. Гумбер, Але давайте зараз мы, ведаеце, пяройдзем так бліжэй ўжо да тэмы сённяшняга выпуску, то бок пра мовы. Зараз будзе відос, і ён, ну так, называецца «Складанасці пераклада». І вось, Дзяніс, можа, ты ж лінгвіст, правильно? Можна і так сказаць. Можна і так сказаць. Я думаю, табе асабліва будзе цікава, але не толькі табе. Давайте паглядзім. Нахожусь сейчас в Минске, в Музее истории, и заметил тут, как необычно переведена одна и та же табличка на русский и на английский языки. Минск в конце 19 столетия. Что пишут на английском? Minsk was annexed by Russians in 1793 as a consequence of the second partition of Poland. То есть Минск был аннексирован Россией в 1693 году как результат второго разделения Польши. В 1996 году он стал центром Минской губернатуры, и все старинные названия улиц были заменены на русские имена. Что написано по-русски? Благодаря проведению Либаво-Раменской и Московско-Брестской железным дорогам Минск в конце 19 века превратился в торгово-промышленный центр всего северо-западного края. Ну прям. Главное, честно. Ай, А што, трэба працаваць са сваім кліентам. Які кліент для замежнікаў з нармалёвых краінаў нармалёвая інфармацыя, для расейцаў, каб гэтыя набывалі квіточкі, ну вось вам. Дарэчы, мне все было цікава, бо там ёсць і беларускамоўны варыянт, і я ўсё так углядаўся, там стопіў гэтае відэа, але, на жаль, там расійскі варыянт. Там расійскі варыянт, так. Ну, зразумела. Так, што яшчэ? Все відосики поглядзелі. Супер. Твоё улюбёнае беларускае слово. 1, 2, 3 можна. Карацей, я згадаў, вось, ну, каб не быць таким банальным, я згадаў два словы, але яны азначаюць тое ж самае. Я згадаў слово «арэлі» і слово «войдалка».
То ж тое ж самае. То ж сам, я і кажу, але і той мне так по-рознаму. Мне падаецца, арэлі гэта павінна, вось калі ў цябе эмацыйныя арэлі, а гойдалка ў цябе вось... Ну, это дакладна на дрэве, там, зачэплена і вісіць. Ага. Добра, чытаць каментары будзем літаральна праз некалькі хвілін, адразу пасля Андрэя Кашперскага. Ягоныя улюбёныя словы на гэтым тыдні — павуцінне, бойка і вулічны злодзей. Усім халоў, з вами ваш сяброўскі сусед, рэжысёр Андрэй Кашперскі. Пакуль Адысей плавае па ўсіх кінатэатрах свету, змагаецца са страшнымі хейтерамі, не адпускае гледачоў ужо больш за месяц і працягвае збіраць сотні мільёнаў долараў, кінатэатры запоўніліся павуціннем. Сёння мы пагаворым пра тое, чым жа займаюцца сын Адысея Тэлемах разам з Афінай і Менелаем у Нью-Йорку. У пракаце ляціць новы фільм пра чалавека-павука, у якім сабралася выдатная троіца актораў з Адысеі — Том Холланд, Зендэя і Джон Бернтал. Яны сабраліся, каб зрабіць простае і добрае кіно, якое сталася сапраўдным новым днём для Марвел. Але ўсё новае — гэта добра забытае старое. І перад намі самы цёплы і прызямленны фільм пра Пітера Паркера з часоў трылогіі Сэма Рэймі з Тобі Магуайром. Pizza time, спадарства. You have to go 42 blocks in 7.5 minutes, or your ass is fired. Нарэшце, прыгоды нашага героя ў фільме «Чалавек-павук. Новы дзень» сталі максімальна прыземленнымі і гарадскімі. Мы так доўга чакалі, калі франшыза вернецца да сваіх каранёў. Ніякіх іншапланетян, ніякай сусветнай пагрозы мульцісусветаў і неверагоднай магіі з парталамі. Толькі вулічны ўзровень Нью-Йорку і мясцовыя злодзеі. Чалавек-павук літаральна б'ецца з экстравагантнымі гопнікамі і абараняе звычайных мінакоў. Менавіта такой атмасферы нам вельмі не хапала. Галоўны герой вярнуўся ў той стан, за які яго палюбілі мільёны фанатаў па ўсім свеце, з якім лёгка асацыяваць сябе. Ён адзінокі, кінуты, ён жабрак і няўдачнік. І ўсім нам гэта так моцна падабаецца. Пітер Паркер пасталеў, і Том Холланд выдатна перадае гэты пераход ад наіўнага школьніка да дарослага хлопца са сваімі трагедыямі. У яго больш няма багатых і ўплывовых ментараў у выглядзе жалезнага чалавека, Ніка Ф'юры ці доктара Стрэнджа, якія развязвалі ўсе ягоныя праблемы. Цяпер ён сам па сябе. Асобна хочацца адзначыць узаемадзеянне паміж персанажамі. Хімія паміж Томам Холландам і Зендэяй усё яшчэ працуе на выдатна, а Джон Бернтал дадае гісторыі патрэбнай брутальнасці і напружання. Іхняя прысутнасць робіць свет фільму больш жывым і небяспечным. Вядома, ёсць у фільме сумныя моманты, відавочна устаўленыя камео дзеля камео, таксама шматлікі фан-сервіс дзеля фан-сервісу. Халка і новую чорную ўдаву можна спакойна выкінуць з сюжэту, і гісторыя зусім нічога не згубіць. Але майму унутранаму дзіцяці, вядома, вельмі прыемна было паглядзець, як б'юцца чалавек-павук і злы Халк. А бойкі тут крутыя, бо іх паставіла трукавая каманда Джекі Чана. Асобна трэба згадаць пра рэжысуру Дэстана Дэніела Крэтана. Нарэшце-то, хвала небесам, блокбастер ад Марвел здымалі не цалкам на зялёным экране ў душным павільёне, а нешта здымалі на сапраўднай натуры і інтэр'ерах. Нью-Йорк у кадры брудны, жывы, адчуваецца сапраўдны асфальт, а не мульцісусветная пластмаса. Гэтая палявая праца і паветра ў кадрах моцна ратуюць усю справу. Глядзець на старога добрага чалавека-павука, які чарговы раз лятае на павуціне паміж хмарачосамі і ратуе Нью-Йорк, адно задавальненне. Выглядае гэта як чарговая бесклапотная эпізадычная серыя нашага любімага мультсерыялу з 94-го, якую мы глядзелі пасля школы. Карацей, фільм далёка не ідэальны, але для летняга блокбастера поўны агонь. Вердыкт — 7 павукоў з 10. Вельмі раю паглядзець гэтае кіно ўсім аматарам коміксаў. Думаю, што гэтая частка мае ўсе шансы стацца адной з любімых гісторыяў пра павучка з Томам Холландам у галоўнай ролі. Усім добрай раніцы і вялікай сілы, з якой прыходзіць вялікая адказнасць. І зноў Ярослав Пісаренко. Ярослав... Чакаем словы, якія па-інакшаму. Пачнем адразу з нетрывіальнага. Даўбежка — любімае слова на шматлікія выпадкі жыцця.
Што думаем, што гэта за... Якія выпадкі жыцця? Гэта калі табе трэба камусьці Катя, твой сказаць. выход. Ну-ка. Камусьці трэба сказаць, што ён не правы, вось ты... Ну ты даўбешка. Ці калі стамілася... Калі гэта цэнзурнае слово, я спадзяюся. Я спадзяюсь, так само. Калі не, гэта не мы, гэта вы напісалі. Да, можна сказаць, што там зверху там ремонт, там дабежка. Вось так само. Так, што яшчэ пішуць? Мітусня ёсць, сакавік, таму што вось каментатар нарадзіўся ў сакавіку. Складана казаць пра улюбленае слово, калі падабаецца ўся мова, але самае сакавітае гэта пяшчота, гарэза, летуценнік. Летуценнік, так. Ёсць, да, бінга такое треба закрэсліваць. А якой прыгожы, ну гэта пераклад таксама, але хмарачос. Ой, так. Хмарачосик. Я Далей. не згодзін. Хмарачос не падабаецца? Не, ну хмарачос. А можа, што з гэтага? Спрыяць, натхненне, гамон, плён, стрычка, цмок. Вось такія словы. Цмок, дарэчы. Натхненне згодзін таксама. Ёсць. Бярым у бінга. Маланка, Лінгвістычнае прыгожае бінга, так. слова. Ага. Ёсць яшчэ такое любімае слово ўсіх беларусаў чакаць. Чакаць. Філасоф. Так і смешна, і сумна, я бы сказал. Але, канешне, прабраўся рускі мір крышачку. Ой, давай. Пішуць, карацей, такое моўнае даследаванне ў два сказы. Слово «мова» ад слова «молвіць» просто сокращенка хутарская. А слово «дура» ад слова «ура». Бэнк. Мабыць, я не ведаю тады ўжо. Далей. Демократия — это право выбора, в том числе языка. Чини, по-твоему. Вось я захаваў вось гэты правапіс. Чини, то бок, і ведаеш, чи пробел не. І тут так само мне спадабаўся камент, нават по паводзінах ботаў у чаціку бачна, што яны не адрозніваюць украінцаў і беларусаў. Я просто абажаю гэты момант. Так. Так, абіраць мову, ты дэмакратыя, моўная дэмакратыя, так? Ты можаш у сваёй сям'і, напрыклад, паміж жонкай і мужам. Вы можете абіраць любую мову. Але калі ты праходзіш у дзяржаўную установу, ці ўключаеш, напрыклад, тэлебачанне, там павінна быць адна мова. І вось гэтая мова дзяржаўная. Наша краіна называецца Беларусь, таму мова ў нас беларуская, афіцыйная мова. А падкрэсліваю, дзяржаўных моў можа быць некалькі. Да. Афіцыйная мова адзіная. Дзякуй вам, спадар лінгвіст. Дзякуй, Ярослаў. Ты яшчэ захоўвай каментары, вы, ласка, пішыце іх таксама, ваши улюбёныя словы па-беларуску. А мы давайте паслухаем нармалёвую беларускую песню. Раптам адчуеш камунальныя пахі, і жыццё ад цябе возьме ў пятлю. Зразумееш тады, што тры чарапахі па-ранейшаму цягнуць зямлю. Калі выйдзеш у горад, ці залезеш у горы, і з людзьмі усталюеш кантакт. Зразумееш тады, што і сёння, і учора наша месца на трохі так. Чакай, чаканне настала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай. Не было Галилея и Боба Марлея, не было Сальвадора Дали, ни Ленина, ни Леннона, ни Карла Линнея, хиты и чарапахи были. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настало. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Как любить Беларусь, нашу милую маму, треба в разных краях побывать. Зразумеешь, тады под твоими ногами три слоны нерухомо стоят. Эй, ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне настало.
ніхто не чекає, і ти не чекаєш. Ти разом! Ей! Ти не чекай! Я ще раз! Ей! Я ще раз! Ей! Ей! Uno, dos, tres, cuatro! Ей! Ла-ла-ла-лай! Ти не чекай! Чекання настало! Ей! Ла-ла-ла-лай! Ти не чекай! Ти не чекай! Ей! Ла-ла-лай! Ти не чекай! Чекання настало! Ей! Ла-ла-лай! Ти не чекай! Ти не чекай! Ла-ла-лай! Ти не чекай! Чекання настало! Ей! Ла-ла-лай! Ніхто не чекає! І ти не чекай! І зноўку вітаем вас, шановное гаспадарства. Вы глядзіце раніцу з Белсатам, і у студыі Дзеніс Дудзінскі і Кацярына Раецкая. Сёння мы пытаем, ці сутыкаліся вы з хейтам за сваю беларускую мову і ваша улюбёная слоўка па-беларуску. Так, а пачынаем другую палову нашай праграмы з Украіны, а дакладней з музею кнігі і друкарства Украіны, які знаходзіцца ў Кіева-Пячэрскай лаўры. Нашы журналісты адправіліся туды шукаць артэфакты, звязаныя з Александром Тарасевічам. Гэта выбітны графік канца 17-га, пачатку 18-га стагоддзя, якога і беларусы, і украінцы лічаць сваім. Ви знаєте, 15 червня була атака, і при ударі на Успенський собор у нас в музеї полетіли всі, на першому поверсі все скло, вікна. На даний час ми тимчасово забили це все діло плівкою в вікнах. І все, поки на даний час маємо такі наслідки. Ось коли цей удар був, це ж вночі було, так? Це було вночі, це було близько 2-ї ночі. Палало досить довго, було ускладнено, до речі, тим, що не могли пожежники заїхати на територію, тому що не в усі ворота проїздять пожежні машини. Але ми, слава Богу, лише вибитими вікнами обмежились. 9 вікон загалом і в фондосховищах 2 вікна повністю зокрема. Температура-вологісний режим трошечки порушився, тому що мають бути певні умови для зберігання. Музей книги і друкарства України знаходиться на території Києво-Печерської лаври і не випадково, адже ми знаходимося в колишній монастирській друкарні. Частина бібліотеки Леонтія Тарасевича зберігається у колекції Національної бібліотеки Вернадського. Ось так ми і живемо, так ми і працюємо. ППО – це вибухи. Тривога зараз. Взагалі треба було піти в укриття. Наскільки воно часто? Ну, це постійно. Постійно. Тобто я можу вам показати, якщо вам цікаво, як часто. Не сидіть біля вікон, раді Бога. Нате вам покажу вам, як це часто відбувається. Дивіться, це тільки сьогодні, а це вчора. Розумієте, от сфокусувати свою увагу зараз на такій роботі, звичайно, дуже складно. Ну, ви побачили, я вам показала. Думаю, що вони частково націлені, щоб знищити наші пам'ятки, саме автентичні, тому що зберігаються у нас книги, ті, що друкувались в Україні, не друкувались в Росії, і ще не скоро після того, як були надруковані у нас, передруковувались в Росії. Та вони взагалі, мабуть, нас усіх знищити хочуть, і Україну, і всіх нас.
вельмі цікавая і добрая магчымасць пабачыць на свае вочы, чым жыве Кіеў і як выглядае кіеўская лаўра. А вось, ведаеце, здаецца, што сённяшні эфір сабраў нейкі, так мовіць, максімальны стос людзей з розных краінаў. У нас у студыі вядомы, любімы, каханы Маляваныч, Александр Жданович. Ці ты ўжо не Маляваныч? Ужо... А ось, слухай, мы запытаемся... Пачакай, ты адкажы, я у Вольгу прадстаўлю зараз. Ну, нехай будзе. Маляваныч, усё ж ты Маляваныч. Для мяне Маляваныч. І разам з мастачкою Вольгай Селіванчык, якая прыехала да нас з Рыму. Александр Жданович прыехаў з Беларусі і Грузіі у Польшчу. Так. А Вольга... Як? Гісторыя Вольгі спачатку. Адкуль Вольга прыехала? Из Минска? З Мінска Так. у Рым. Так. І зараз у Варшаве. Пока в качестве гостя. У гостиках, так. Мы ведаем, что вы познакомились у Италии на здымках проекта, які вел Александр. І ведаем, что вас звязвае не толькі творчасць, але нешта яшчэ. Паглядзіце на гэтыя рукі, шановнае спадарства, аператары, пакажыце, калі ласка. Ну, правда, гісторыя неверагодная. Насамрэч, до 1 снежня 2026 года мы ні разу не бачыліся з Вольгай. Хоць жыццё так показывало, что вельмі часто мы былі побач. Быў такі эпізод, калі я крышачку вучыўся у іканапіснай майстэрні, і, оказывается, у той же час Ольга писала іконы прыблізна ў тым же месцы. Оля, акрамя ўсяго іншага, яшчэ кінолаг, і яна удзельнічала у яе гераіне «Сабака», удзельнічаў у фільме «Жураў», дзе я здымаўся, але мы таксама прайшлі как бы міма. І вось прайшло шмат гадоў, і мы на праекце тэлевізійным пра беларусаў Італіі, вось акурат апошняя гераіня нашага фільма, мастачка, якая жыла на беразе мора пад Рымам, вось мне так спадабалася, што я яе запрасіў у Варшаву, і вось вельмі часта мы жывем, кажучы, паміж Рымам і Варшавай. І вось, а гісторыя гэтых птушак, можна я раскажу? Так, абавязкова. Адна моя сяброўка, таксама гераіня гэтага фільма, Надзея, беларуска, якая жыве ў Мілане, якая знаёма з Вольгай, але не ведала, што у нас з Оляй такі вось саюз. Яна падаравала мне вось гэтыя две цудоўныя, здаецца, мельхіоравыя Пава і Паўлін. І далей раскажы ты, калі ласка, то я все на себе. Так, ну, Надя подарила этих птичек со словами: одна из них должна остаться у самого дорогого человека. Ах! Так. І зараз гэтыя птушкі, адна жыве ў Рыме, а другая ў Варшаве. І вось калі мы сустракаемся, альбо там, мы берем іх разам, і яны сустракаюцца. А раскажы яшчэ вось пра гэты вершик. Да, этот небольшой вершик тоже Надя подарила. Так. И на итальянском здесь написано небольшое четверостишее, которое говорит о том, что объездив весь мир в поисках счастья, мы понимаем, что оно находится у порога нашего дома. Это прилагалось к птичкам. Сапраўды. Гэта так цікава сустрэцца. Dopo aver girato il mondo cercando la felicità, Complimenti. Ci accorgiamo che sta alla porta di casa. Giuseppe Mazzini. Giuseppe Mazzini. Гаворыць па-італьянску. Слухайце, гэта ж... А ты, Вольга, ты ведала, да рэчы, што гэта Александр той самы Маляваныч з тэлебачання, Колыханка, ведала, так? Мой сын вырос на Колыханке. Я, кажется, я выросла на ваших песнях. Да, ну, Маляваныча я не очень люблю. А Александра Ждановича падабаецца Александр Жданович. А падзяляеш, так? У побыце ён можа ўключаць Маляваныча, а можа быць Александром Ждановичам. Ведаеш, я адчуваю нешта, што, мабыць, мы гэтага персонажа ўжо і не так часта будзем бачыць. Мабыць, толькі ў дзіцячых студыях мы будзем яго бачыць. Не губляй, Саш, калі ласачка, не губляй Маляваныча. Для дзетак пакідаем. Але мне падаецца, я вельмі спадзяюся, што наш саюз з Воляй пашырае нашы гарызонты.
горызонты, як Оліны, так і мае. Оля цудоўная мастачка, і калісьці быў такі эпізод у маім жыцці, што я таксама маляваў, але это все закінуў, забыў, але дзякуючы вось Ольге я далучыўся да такога цудоўнага праекта, як беларускія мастакі ў выгнанні, і вось акурат зусім недавно мы самі прысутнічалі на адкрыцці ў Вене выставы, дзе вось прадстаўлены гэтыя самыя мастакі ў выгнанні. І ў тым ліку, вось, оказывается, Маляваныч яшчэ і нахабна лічыць сябе мастаком. Дзякуючы... Маляванычам, все нормалёва. Якое прозвішча, якое імя? Не толькі ж да Маляваныча, не толькі ж да Александра ты прыехала. Яшчэ і на выставу. Выстава, так? У вас отбудется выстава у Варшаве, так? Не совсем так. Сегодня у нас пройдет фестиваль. Мы участвуем в фестивале с творческой лабораторией. Это наш проект с Сашей. Сегодня как раз будет первая проба. Театрально-художественная лаборатория по развитию креативного мышления для детей. А як гэта працуе? Што там будзе? Што вы там робіце? Да, па-першае, да, давайте проанансуем. Это цудоўная падзея, адбудзецца на вуліцы Колова 24 з 12 до 16. Там будзе неверагодная колькасць самых розных творчых актыўнасцяў для дзяцей, і мы ўсіх запрашаем. Да. У тым ліку вось і наша лабораторія. Лабораторія. Вы будете вучыць маляваць. Вы будете вучыць маляваць. Чым займацца дзеці будуць у лабараторыі? Будем дурыць галаву дзецям. Дурыць галаву дзецям. То бок гэта такі сумесны праект. Вольга, да вас пытанне. Давай на ты. Дзема дальту, як кажуць, у вас у Італіі. Беларускае мастацтва у выгнанні. Мы можам аб гэтым пагаварыць зараз? Што для цябе мастацтва увогуле і што такое беларускае мастацтва? І трэці пункт, што такое беларускае мастацтва ў выгнанні? Ці ёсць розніца? Дзе пісаць, што пісаць, якія сюжэты? Сидячи на березе Италии, Ломбардии, день Тосканы. Ну, как для художника. Искусство для меня это часть жизни, это воздух, это в эмиграции это стало моим хлебом. И я импрессионист, для меня... Ах ты ж, вось яно! Так, показывают. Давайте поглядим. Для вас вось гэты уплыў як Сезанн, это ж Сезанн. Ну, гэта Вольга, але ну калі ты так... Ну, амаль. Распавядзіце, калі ласка, пра тое, што натхняе. Пьяцца d'Espagna. Так. Это... Гарда. Для меня живопись, как я уже сказала, это часть жизни и внутренней моей жизни, моего мира, моей философии. Ага. Это мой хлеб. В эмиграция мне позволила, конечно, расширить горизонт. Горизонт мест. Естественно, да, это освещение. Дарэчы, вось мастакі ж кажуць, што розны свет у розных краінах, у розных гарадах нават, ну давайте шчырымі будзем, у Беларусі шмат цёмных такіх часоў, калі нема сонейка, а у Італіі, канешне, мы маем гэты свет. Ці змянілася ваша творчасць? А што вы пісалі ў Беларусі? Вось акрамя вы працавалі з іконамі, а што пісалі? Ці змяніўся напрамак? Ну, я пейзажист, в первую очередь. Пейзаж — это все для меня. И, конечно, изменился свет, и я хочу сказать, конечно, мне не хватает белорусского освещения. Шеренький белорусский колорит. Так. И особенно я ценю в Италии, как ни странно, это серые дни. Их очень мало. Да. Слухайте, як цікаво. Да. Поехать у Италию, каб чакаць шэрыя дні. Ну, так бывае, такое жыццё нынче у Беларусі. Набыць дзесьці можна, вось, сидячы ў Варшаве? Серые дни? Не, замовить ваши картины, вашу эту прихожусь. В ноябре у нас запланирована выставка, моя персональная выставка. В Варшаве? В Варшаве, так. Музей Вольной Беларуси.
Но сейчас мы работаем над тем, чтобы... Анонсы будут. Анонсы. Обовязково А вы кажете будуть. мы, а вось вы кажете мы, гэта вы як творчы саюз, як... Ну да, уже как-то не разделяется. Потому что напярэдадні, это будзе ў лістападзе, да, то, што анансавалі персанальную выставу Ольгі, але заўсёды у мастакоў есть одна праблема, як бы, фінансы. І вось мы пакуль не ведаем, як знайсці фінансы, каб перавесці карціны з Рыма у Варшаву. Ну, гэта грошы, немалыя грошы. А напярэдадні ў кастрычніку будзе баклейка Маляваныча ў Рыме. І збярэцца там не так шмат беларусаў, як у Польшчы жыве, да, але тым не менш. Соберем. Вось такое у нас переплетение нейкае. Цікавіць лістапад цікавіць, перш за ўсё. Па-першае, спадзяюся, што Александр дзесьці знойдзе. По тэлефану я не ведаю, чакаем. Чакаем таксама з анонсамі, каб вы нам все распавялі. А ці чакаць сумеснага яшчэ нейкага, я не ведаю, выставы, мабыць, ну, уже не Маляванч, Александр Жданович будзе маляваць, а таксама, мабыць... Вось наша лабараторыя. Можа, ты крыху больш падрабязней раскажы, у чым, бо я так зразумеў, што это міма неяк пралецела. Мы так аджартаваліся, што будзем дурыць галаву дзецям. А насамрэч гэта тое, чым более займаецца, да, вось гэтая самая монотипия. Расскажи, крышечка. Ну, я не хочу раскрывать всех секретов. Мы будем ждать сегодня гостей, деток, которые придут с нами поиграть, порисовать. И основное направление нашей деятельности — это развитие креативного мышления, нестандартного мышления. Это убрать рамки, убрать вот это «а я так не умею», «а я так». Сходи, Кать. Каліласачка. Да, мы будем также развивать направление для взрослых. Для дорослых, якія вельмі абмежаваны. Межы. Разумею. Давайте, каб... Я задам пытанне дня. Якое улюбёнае беларускае слово? Давайте, каб было два слоўца. Каханне. Каханне. А вось што засталося? Пяшчота. Каханне і пяшчота. Ой, дзякуй вялікі. Волька Селіванчык, Александр Жданович былі свае... Лістапад. Саша, калі ласачка. Добре. Я бы глядзела і глядзела на вас. Так прыгожа выглядаюць пяшчоты і каханне. А нас чакаюць робаты у Кітаі і фестываль у Партугаліі. Глядзім зараз. Ідзі. Гуманоиды, роботы, собаки и машины здольныя працаваць там, где небяспечна чалавеку. У Пекине на сусветнай канферэнцыі роботатэхнікі сабралі больш за 3000 такіх экспанатаў, і каля 10% з іх упершыню паказваюць публіцы. Адзін з галоўных выставачных экземпляраў амаль 4-метровы гуманоид. Гэта гібридная мадэль, якая спалучае гідраўлічную сістэму і электраматоры. Яе распрацавалі для працы ў складаных умовах на атамных электрастанцыях, пад вадой і ў цяжкай лагістыцы. Замяніць чалавека ў небяспечнай зоне можа і робот-сабака. У шахтах ён даследуе тунэлі, дзе існуе рызыка абвалу, выкарыстоўваючы лідар, інфрачырвоныя камеры і газавыя датчыкі. Тым часам у португальскім Віяна ду Каштэлу тысячы жанчын выйшлі на традыцыйны парад дэсфіле де Мардамія. Удзельніцы ад 14 гадоў дэманструюць рэгіянальныя строі і фамільныя залатыя ўпрыгожанні. Асаблівасць параду — магчымасць убачыць некалькі пакаленняў адной сям'і. Бабулі, дочкі і ўнучкі выходзяць разам. Традыцыя ўзнікла ў 1968 годзе і звязаная з мясцовым святам у гонар Божай Маці Агоніі. Пры гэтым цікавасць да падзеі не слабее. Сёлета ўсе тысячы месцаў для гледачоў распрадалі за 2 дні. А на паўднёвым захадзе Кітаю расце першае сёлета дзіцяці вялікай панды, народжанае ў няволі. Яно з'явілася на свет 4 чэрвеня ў 7гадовай Энь-Энь. Пры нараджэнні дзіцяня важыла амаль 244 грамы, а цяпер ужо больш за 3 кілаграмы. Для Энь-Энь гэта былі першыя роды. Як адзначаюць даглядчыкі зоапарку, пасля нараджэння яна спачатку спалохалася плачу дзіцяці, але хутка пачала сама даглядаць малога. Цяпер панда корміць дзіцяня, вылізвае яго і даглядае. Колькасць дзікіх вялікіх панд у Кітаі за гэты час вырасла прыкладна з 1100 ў 1980-е гады да амаль 1900 асобінаў у 2025.
Хочется жить менавіта ў такім свеце, дзе важнымі падзеямі становяцца панды. Але таксама варта памятаць і пра рэальнасць, у якой мы ўсе жывем. Разам з Алесем Мінавым вяртаемся ў Кіева-Печэрскую лаўру, каб адшукаць гравюры выбітнага беларуса, пра якога мы, на жаль, ведаем, мала. Гаворка пра графіка Александра Тарасевіча. Для українського книгодрукарства саме перше слово у мистецтві гравюри на міді сказав Олександр Тарасевич. Близько 1693 року Тарасевичі приїхали сюди. Тобто вони спочатку в Глузьку видали, от ми знаєте, розаріум з 40 гравюрами на міді. Гравюра на дереві, вона пласка. Відтиск цей на тому боці не видно. А ось тут, ви бачите, гравюра на міді, вона має такий, ви бачите, от як от ви, вона трошки виступає. Вона прийшла з Європи. Там досить рано почали вже виготовляти гравюру на міді. В Білорусі я теж знаю, що більш рано виникла гравюра на міді, ніж, наприклад, в Україні. Власне, Тарасевичі сюди принесли. Приблизно на такому ж пресі робив свої відбитки Леонтій Тарасевич. Поміщали набраний текст, текст набирався вручну, за допомогою ось таких батирок, обтягнутих шкірою, наносили фарбу на літери безпосередньо. І потім прикладали папір і під пресом робили відбиток. Перше видання 1661 року, видання Петерика Печерського. Ось це також видання, яке тримав точно в руках Леонтій Тарасевич. Зверніть увагу на підпис ЛТ. Москалі дуже часто перебріхують. Вони кажуть, Острозька Біблія, от наша Острозька Біблія, яка вона їхня. Не кажучи про те, що не Іван Федорович заснував ту друкарню. Заснував ту друкарню князь Константин Острозький. Вы глядзіце раніцу з Белсатам, у студыі Дзеніс Дудзінскі, Кацярына Раецкая, і, магчыма, вы гадаеце, хто нашыя апошнія госці. У нас сёння былі і расследавальнікі, і мастакі, і філолагі. Чаго не хапае заўсёды раніцу з Белсатам, і што мы вельмі любім правільна музыкаў. Мы выпраўляемся. Побач з намі пераможцы конкурсу «Зайграй, награй» Уладзіслаў Бернат з гурта «Рейстейт» і Максім Лях з гурта «Радвалот». Вось! «Ра-стейт». «Ра-стейт». Па-ангельску напісана там. Гэта егіпецкі бог Ра, і стейт у перакладзе з ангельскай дзяржава. Я не ведаю, гэта я так. Прыцягнута, за валасы прыцягнута. Хлопцы, вітаю. Зараз за валасы. Што гэта за конкурс такі «Зайграй, награй»? Гэта конкурс для маладых выканаўцаў, маладых гуртоў, якія проста маглі ўзяць удзел у фестывалі «Грай» і выступіць, скажем так, на сцэне з ужо дарослымі гуртамі, якія ўжо маюць досвед у гэтым. І вось якраз мы патрапілі туды праз конкурс. Вы розныя, вы ж розныя гурты. Так, вы розныя. І як гэта вы, вось, а хто пераможца? Атрымалася так, што пераможца глядач увогуле, таму што такая была бойка жорсткая, там нос да носа, адзін да аднаго галасоў. Весь час, студзённа. У нас выраўноўваліся галасы, амаль што студзённа. Так. Была аднолькавая колькасць. А як праходзіў конкурс? Галасавалі ў інтэрнэце ці так? Галасаванне ў тэлеграме, так. Што трэба было зрабіць? Вы выходзіце і трэба зайграць. Даслаць сваю, мабыць. Даслаць, можна так сказаць, сваё рэзюмэ, нейкі свой кавалак музыкі, відэа, што было? Так, некая прэзентацыя сваёй творчасці, свайго мастацтва, сваёй музыкі і нейкія кліпы, можа, щось такое. Быў нейкі такі адбор на пачатку хіба з 20 гуртоў, з того, што ведаю, з іх было выбрана 10, і ўжо з іх гэтых 10 была створана такая галасавалка, яка в тэлеграме, дзе там праз больш чым 2 тыдні людзі маглі галасаваць. А давайте паслухаем, каб наши гледачы, калі кажаш пра музыку проста, гледачы павінны разумець пра што. Так, я выправляюся. «Ра-стейт». Так? «Ра-стейт». Добра. Давайте паслухаем, які, па-перше, які Што? гэта стыль?
Гэта мешанка, можна казаць, такі фьюжн з даба, рэгі, металу і калі ўжо дадаваць фолк, то беларускія цымбалы просто народныя. Таму гэта такая мешанка. Я зараз заўсёды так буду казаць. І цымбалы. І цымбалы. Давайте паслухаем ваши і цымбалы. Гурт Растейт. Некалькі секунд. Это не Растейт, это Радволот. Радволот. Так. Это Гроулинг. Так, гэта Радволот. Гэта ўсё у нас перабыць. Зараз мы паслухаем Радволот, слушайте Растейт. А гэта Растейт. Гэта Растейт. На System of Down, похоже, выбачте. Не, мешанка усього. До System of Down тільки тим, що граємо. И регги. Слушайте, ну вы зусім розныя. Зусім розныя. Ну, для мяне. What you got to give it to your mama. Give it away, give it away, give it away now. Give it away. Зараз супакоїться. Зараз він супакоїться. Ви І почекайте. Радволот. Die, motherfucker, die. Метал гэта прыгожа. Ні, гэта сапраўды прыгожа і цікава. А вы як вы... Cannibal Corpse. Яшчэ я ведаю. Зараз, яшчэ 2 хвілінкі, і ён пройдзе вось гэты этап. Мы пойдзем на кавку, мы пазней там мы ўсёй вернемся. гісторыі. А як вы адносіцеся, дарэчы, да таго, што вы абодва пераможцы і вашы стылі... Ну, для мяне ўсё роўна розны вайб, скажем так, як кажуць у інтэрнетах. Як... Агульнабеларускі. Ці з павагай вы адносіцесь? Ці вам падабаецца тое, што робіць? Можна без кампліментаў адзін аднаму? Абсалютна, з павагай максімальнай. Мы знаёмы ўжо ўсё ж такі не першы год. То бок не на гэтым спаборніцтве вы пазнаёміліся? Не, на спаборніцтве просто нас вот так сутыкнули нос да носа, і атрымалася так. І калі ў каментарах пачаліся нейкія бойкі, ўжо файт валідольны, вось гэты, да не, Растейт лепш, да не, Радволот лепш. Мы сидзелі просто з каўкай і глядзелі на гэта ўсё, вау. Так ці інакш, але агульначалавецкая такая натура, прырода, гэта людзям патрэбны скандал. Людзі любяць канфлікт, калі гэтага няма... Колькі цягнулася яна? Больш за 2 тыдні, 2,5 тыдні. Ну, можа, не понад 3, але можа 10. Нешта такое. Так, а прызнайцеся, а вы неяк матывавалі сваіх сяброў і там падпісантаў, напрыклад, галасаваць? Ну, там, неяк галасуйце за мяне, а не за гэтага хлопца. Гэта нормально. Ну, я там штось я написав такі хэштег «Родвавоут». Так само Галасуємо, так. Ну, гэта такі... Створкі пісаліся, Трымайце нас. Калі ласачка, у некалькіх словах распавядзіце нам пра вашы гурты. Вот Радволот, гурт Радволот. Колькі чалавек там? Менавіта ты на чым граеш? Хто піша музыку, словы? Так, значыцца, я іграю на гітары і спяваю. Ну, спадзяюся, што гэта спеў. Гэта зразумела, што на гітары. Так, спяваю, штосьці там, якія гукі з сябе выцягваю, ну і тэксты пішу таксама. Ну і як функцыю лідара таксама я помню, бо гэта як бы такі, ну, мой праект, вось, якім там ўсё гэта я раблю. 4 чалавекі, так? 4 чалавекі, так. У нас, дарэчы, такі ўвогуле інтэрнацыянальны гурт склаўся, калі на пачатку ён планаваўся больш такі, як такі канкрэтна беларускі, то так склалася, што у нас барабаншчык з Украіны, украінец, басіст у нас другі палявы, гэта паляк, ну і гітарыст беларус таксама. Вось у нас такая міжморская калёна ў гурце такая стварылася, як кажуць. Вось. І нам вельмі камфортна так працаваць, і што да погляду агульнага такога на музыку, нейкага такога, ну, вельмі файна, вельмі комфортна. Спадзяюся, што хлопцам са мной таксама. Гэта стыль цяжкі, вельмі very heavy metal rock. Я скажу так, што Death metal, black metal, што гэта? Гэта мелодик дэт, такі з моцным блумом фолку. Гэта, калі паслухаць яшчэ там, ну, не толькі 10 секунд ці там 15, а калі так цалкам, то вельмі так ставлю на мелодыю. І апошні матэрыял, які будзе новы, ён ужо є у працэсе, ўжо некалькі новых тэм, такі спойлер крыху, такі затравачка такая, ну, зробленая, там яшчэ большы ці мацнейшы упор, націск на мелодыю менавіта. Бо, канешне, мелодыя гэта так ці інакш, гэта аснова. Вось, таму гэта мелодик дэт такі. Адразу да нас у эфір, калі ласачка. Адразу да нас у эфір. Як будзе ўсё гатова, як будзе. Так. А у вас як, Уладзіслаў, зроблена? Растейт. Дякую, thank you very much. Ну, у нас таксама гэта вялікая творчая мешанка, так атрымалася, што гэта склад з удзельнікаў некалькіх гуртоў. Таксама усе маюць вялікі досвед у музыцы, то бок калі нават справа налева глядзець гэта... Я ведаю, хто грае на цымбалах. Не, на цымбалах вось грае Ганушка, гэта цымбалістка, ну, Касі Ваданосавай, канешне. Вось хлопцы з
калі можна такое это казаць, курвадзікаў. Мешанка зыгун, дзецюкі, курвадзікі, ўсё просто склалася ў адзін вялікі гурт, які робіць тое, што падабаецца. Ну і так вось мы аб'ядналіся на хвалі любві да рэгі, тому што вельмі шмат разоў мы наведвалі розныя рэгі-канцэрты да гэтага, ну і вырашылі, што без цымбал неяк, ну, не тое. Ну, куды беларусам без цымбал? Конечно. Ну, дарэчы, вось калі пра новаць, у вас все-таки такі напрамак, вы нібыта агульным напрамкам ваша улюбёны вось гэты чорны цёмны метал. Метал. А у вас все-таки, ну, вам трэба дамаўляцца, бо цымбалы, ці цымбалы, напрыклад, добра інтэгруюцца ў рэгі? Цымбалы вельмі класна інтэгруюцца, тому што у нас гэта все ж таки не такі класічны рэгі, даб, гэта не тая ямайка, якую ўсё прызвычайліся чуць, там Боб Марлі, усе вось гэтыя таварышы. Не, гэта ўсё ж таки нешта больш новае, гэта такая больш новая хваля рэгі, вось ужо з там конца 90-х, пачатку 2000-х яна пачала развівацца і пачаў дадавацца такі стыль, як дэнс-хол, вся гэтая больш танцевальная движуха. І вось мы вырашылі дадаць у яе цымбалы, якія вельмі класна заляцелі, як інструмент, на якім можна выдаваць нейкія салякі, які можа гэта ўсё ўпрыгожваць разам. І таму нават калі зараз ваданос у вас кажа: «Не, Аня, мы тебе не адпусцім, все, наша». А якая асноўная ваша мэта і конкурсу і выступу вось далей на фестывалі «Грай»? Паказаць свой матэрыял, ці, мабыць, паказаць сябе, ці, мабыць, знайсці новыя кантакты? Вось што у кожнага з вас? Мне здаецца, мэта кожнага музыкі гэта, па-першае, данесці сваю творчасць, данесці некую сваю ідэю, тое, што ён хоча распавесці. Напрыклад, у нас гэта нейкія мір і дабро ва ўсім свеце, ўсё вельмі класна. Ну і так, паказаць сваю музыку заўсёды цікава на вялікую аўдыторыю. Тым больш пасля такога галасавання, калі некалькі тысяч чалавек проста адначасова націскаюць гузікі. Проста шок. Слухайте, ну, гэты... Прабач. А у вас з матывацыяй, для чаго? Матывацыя агульна гедонізм, бо музыка гэта прыгажосць, гэта кайф ад гэтага жыцця, быцця і прапаганда гэтай прыгажосці. І метал, я лічу, што гэта, я перакананы моцна, што метал гэта прыгожа таксама. І метал гэта прыгажосць, як і іншыя таксама стылі музыкі. І калі ўсе ў гэтым потоку такім знаходзяцца ў гэтых энергіях, усім файна, усіх гэтых грув, настрой, атмасфера, гэта цудоўна, гэта неверагодна, гэта з'ядночвае людзей, з'яднае і, канешне, гэта галоўная цэль. Прапаганда прыгажосці. Прапаганда. Цель прапаганда. Таксама ж у нас. Потым гэта выражуць дзе-небудзь на тэлебачанні беларускім пакажуць. System of a Down гэта не рэгі і не... Гэта ў параўнанні, гэта папса. У параўнанні з Радвалот. Мы спадзяемся, што вы нават будзеце запрашаць усіх людзей, якія за вас галасавалі, так? Вы зараз можаце распавесці. Калі у мяне была падказачка дзесьці, што гэта 5 верасня беларускамоўны фестываль «Грай». Там будуць і РСП, Дзюкі, Вольскі, Джейморс, Дай дарогу, Растейт і Радвалот таксама будуць выступаць. Запрашайце сваіх вось тых, хто за вас галасаваў, вашых сяброў, калі ласка, запрашайце вось давайце. Даем вам гэтую хвілінчку. Усе 2,5 ці больш тысячы людзей, усе на канцэрт. Будзе файна, будзе прыгожа, будзе беларуска, будзе музычна, энергетычна, металёва, рэгова. Ад сябе просто хочу дадаць яшчэ раз усім вялікі дзякуй, хто галасаваў, усім вялікі дзякуй, хто не галасаваў. Гэта дадало некага такога матывацыі, напругі. Так, і будзем рады бачыць усіх. Гэта вельмі сапраўды класна, што такая колькасць народу захацела галасаваць за маладыя гурты, пра якія, можа, нават ніхто да гэтага не ведаў, ну, акрамя тых, хто слухаў, аматараў. Ну, гучыце вы прафесійна. Афігенна вы гучыце і выглядаеце, і вельмі прыемна на вас глядзець. Прафесійна выглядае. Галоўнае, што прафесійна выглядае. Гэта заслуга майка. У нас сёння пытанне дня. Ваше улюбёнае беларускае слово. Якое? Дзякуй. Дзякуй. Дзякуй за дзякуй.
Ну, вельмі складана выбіраць такое спіса словаў. Зараз у мяне вось гэты слоўнік недзе перад галавой перакручваецца. Так. Напэўна, зяць. Вось як... Не ведаю, не той зяць, які... Які зяць? Дзеяслоў. Зяць. Вельмі мне падабаецца. Дзякуй вялікі. Вельмі прыемна. Дзякуй вялікі, Владислав Бернат і Максим Лях, пераможцы конкурса «Заграй на грай». Сустракаемся тады на фестывалю. Будзем таксама там за вас. А вось пра іншыя культурныя падзеі нам зараз распавядзе Наста Печанькова. 29 жніўня ў культурнай прасторы «Эха» ў Менску пройдзе музычны пікнік «Утка-дэй». Праграма разлічаная на ўвесь дзень з поўдня да 10 вечара. Арганізатары абяцаюць канцэрты, лекцыі, спорт, фудтракі, маркет і фотазоны. Актыўнасці будуць праходзіць адразу ў 3 лакацыях. У «Эха», на двары прасторы і ў скверы. Уваход на дзённую праграму вольны. А ў рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі пачаўся 35-й сезон. Яго адкрылі прэм'еры спектаклю «Ладзя роспачы» паводле твору Владзіміра Караткевіча. 10 і 19 жніўня пастаноўка прадставіць тэатр на 2 фестывалях. «Белай вежы» ў Берасці і фестывалі нацыянальнай драматургіі ў Бабруйску. Пры гэтым новы сезон прынясе ў РТБД і змены ў рэпертуары. У снежні там плануюць прэм'еру «Маленькіх трагедій» паводле Пушкіна. Яго паставіць дырэктарка тэатру Светлана Науменка. Для РТБД гэта прыкметны паварот, бо раней тэатр быў арыентаваны перадусім на беларускамоўную драматургію. Беларускае кіно выходзіць на вялікі экран у Літве. З 28 жніўня ў літоўскіх кінатэатрах пакажуць трагікамедыю Юрыя Сямашкі «Лебядзіная песня» Фёдора Озерова. Гэта дэбютны паўнаметражны фільм рэжысёра, прэм'ера якога адбылася на Берлінале ў 2025 годзе. Стужку можна будзе паглядзець не толькі ў артхаусных кінатэатрах Вільні, але і ў буйных сетках у Вільні, Каўнасе і Клайпедзе. 5 верасня ў Амстэрдаме адбудзецца «Фрыдам лектар» Алеся Бяляцкага. Пасля лекцыі ён паразмаўляе з Вольгай Шпарагай. Вечар адкрые аўдыёвізуальны перформанс, заснаваны на эсэ Максіма Знака. І таксама 5 верасня ў Варшаве пройдзе юбілейны 5-й фестываль беларускай музыкі «Грай». Адкрыюць яго пераможцы конкурснага адбору гурты «Рэстэйт» і «Радвалух». Далей на сцэну клубу «Неба» выйдуць РСП, Дзецюкі, Вольскія, Джей Морс і «Дай дарогу». Акрамя музыкі ў праграме «Арт-маркет» і дабрачынны аўкцыён. Пачатак о 17 гадзіне. Ну што, якія словы пісалі, якія гісторыі распавядалі? Шмат ужо было клёвых цікавых словаў, але вось цэлы пласт тут нагадалі. Вось глядзіце, суніцы, чарніцы, брусніцы, ажыны, парэчкі, журавіны, агрэст. Ну просто все вось гэтыя ягады. Памятаеце рэклама «Асалода беларускай мовы»? Сапраўды добрая была, калі там вось. Да. І яшчэ мае любімыя словы «потым» і «паглядзім». Гэта мае! Калі-небудзь абавязкова ў іншы час. І ведаеце, вось там у каменты заляцелі вось гэтыя там боты, расійскія боты, гэта не боты, але яны там пачалі нешта, ўсё там гэтыя спрэчкі і гэтак далей. Ну, напіхалі, калі вам цікава, ўсё нормальна. Чацік справіўся. Але вось я падумаў пра такую важную тэму, што вельмі важна умець вось з гэтым усходнім суседам з ім размаўляць так, чтобы абараняць сябе, сваю мову і гэтак далей. І я вось з гэтай нагоды я прыгадаў одну гісторыю, я вось неяк размаўляў з расійскім каментатарам Александр Шмурнов, то бок даволі вядомы чалавек. Ён пасля пачатку вайны звольніўся з Матч ТБ, ён прагаварыў сваю пазіцыю, ён, ну, то бок супраць вайны, гучна, эмацыйна, але ён адэпт слова «Беларусія». Ён матывуе гэта тым, вось я калі з імі размаўляў, ён кажа, вось я так люблю рускі язык, бел, рус, о, пасярэдзіне, ніякай не а, то бок я буду казаць так. Літара А яму паміж беларус неяк перашкаджае? Не працуе гэта так у рускай мове. Я так, ну, кажу, ну як, ну, вось Беларусь, адзіны корань, ўсё павінна так пісацца. Ён пасля сказаў, слухай, вось, толькі праз павагу да беларусаў, да іх права самім абіраць, як там жыць, што рабіць, як называцца, як звацца. Я буду там, не ведаю, біць сабе па руках, але неяк буду пераходзіць да слова «Беларусь». Я падумаў, а гэта шлях таксама? Так, дай Боже. Даказваць, адстойваць, гэта важна. Гэта выключна тады, калі у яго, твайго апанента, ёсць павага да цябе, да тваёй краіны, да тваёй мовы. А інакш, ну, вось атрымліваем то, што атрымліваем з нашым расійскамоўным соседам. Якое твоё, Денис, любимое слово беларускае? Я сустрэў нядаўна такое цікавае слово. Цікавае слово. Я уяўляў. 3 у
кароткіх. Нескладовых. Нескладовых, прабач. Абавязкова пасля галоснай. Я уяўляў. 3. А мое любимое слово Обибок. подобайка. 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 Подобайка, тому що ви їх не шкодуєте, але не шкодуйте Я їх думав, яшчэ. гроші. Калі ласка, цісніце. Напрыканцы хочацца ўзгадаць, што сёння у нашых сяброў братоў украінцаў свята нацыянальнага сцяга, а ўжо заўтра, 24 жніўня, Дзень незалежнасці Украіны. А віншуем вас, наши любыя шаноўныя браты. Слава Украіне! Героям Ну слава. і сканчваем гэты дзень, вядома, цудоўнай украінскай песняй. Раніцу з вами сустракалі Каця Раецкая, Дзеніс Дудзінскі, Ярослав Пісаренко. Добрага дня! Да побачення! Тінь на моєму ліжку лежав, те впіймала я. Тільки ніч не тримала, ніч нічого не значить. Залишитись разом і втекти від людей, чи згорати кожен раз. Залишитись одній між твоїх спокус і моїх німих образ. Захоплені в почуттях, тримали світ у руках, залише з тобою. На семи вітрах, на семи Сіль розсипали все, починали із нуля. Знову лід розбивали, лід нам усе пробачить. Залишились разом і втекли від людей, і згорали кожен раз. Залишились разом між твоїх спокус і моїх німих образ. Загублені в почуттях, тримали світ у руках, залише з тобою. На семи вітрах, на семи Сёння на Белсаце. А 19-й паводле Менску запрашаем на аб'ектыў. Падсумаванне падзеяў тыдня ў адмысловым жывым эфіры. Далей, а 20:05